милости свой. На Тебе вдячный спев я посылаю свой, с Тобою быть хочу, о Господи мой. На Тебе вдячный спев я посылаю свой, с Тобою быть хочу, о Господи мой. С Тобою быть хочу у кожний день, и за Тобой ести втягашній бытий. Твою присутность чуть, дай мне души моей, с Тобою быть хочу, о Господи мой. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Збираємося на святую імшу, прагнем просить у Бога допомоги у наших слабостях. Ахвяра святой імши складається у наступних інтенціях. Просим Божої ласки виздоровлення для Хабушева Хайдера, який знаходиться у шпіталі, дару Духа Святого для урачов, Божого володарства для померлих Чуйко, Браніслава і усіх померлих сім'їв Чуйко і Мікуліч, Бичкевич Марії, 8 місяць після смерті, Кажушка Регіни і Вікенція, Пячурка Юзефи, Юцевич Вікторії і Рослік Ядзвігі. А каб ми могли годно скласти найсвятейшую ахвяру, перепросим Бога за наши грехи. Споведаюся. Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, и всех анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, на Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Теля великой хвалы Твоей. Молим Божа, молодору небесный, Божа вышел всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Божа, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи и світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи и світу, прийми моління наше, який сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан,
Помолимся. Боже, Ты хочешь пребывать у сердцах праведных и щирых. Учини, как мы, дякуючи Твоей ласце, стали годным местом Твоего пребывания. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амин. Читання книги пророка Єремії. Так каже Пан: «Проклятий муж, який спадзяецца на чалавека, і ў целе бачыць сваю сілу, а сэрца сваё адварочвае ад Пана. Ён будзе, як ядловец у стэпе, не ўбачыць, калі прыйдзе шчасце, але будзе жыць у высахлых месцах на пустыне, на салёнай і бязлюднай зямлі. Благаслаўлёны чалавек, які спадзяецца на Пана, і надзея якога Пан. Ён будзе як дрэва, пасаджанае над вадою, што пускае карэнне сваё над патокам. Калі настане спёка, яно не баіцца, і лісце яго застаецца зялёным. І ў год засухі яно не будзе хвалявацца, і не перастане прыносіць плён». Гэта Слово Божие. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Щасливий чоловік, який не ходить за радой безбожних і не взиходить на шлях грешних, і між насмешников не засядає, але в законі Пана його солода, над им розважає удень і вночі. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Ён буде як древо, посаджене каля водного потоку, якое плод приносить свой час, і листя його не вяне, а все, що ён чинить, йому дається. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Не такі льос безбожних, яны як мякіна, що ветер розносить, бо ведає Пан шлях справедливих, а дорога безбожних загине. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Читание первого послания святого апостола Павла до Коринтянам. Браты, коли проповедують, что Христос воскрес з мертвых, то чому некоторые з вас скажуть, будто нема воскрешення мертвых? Бо коли мертві не воскресають, то и Христос не воскрес. А коли Христос не воскрес, то вера ваша марная, и вы далей у грехах ваших. Тогда загинули и померли во Христе. И коли мы сподяемся на Христа только в этом житті, то мы самые несчастные сирот людей. Але теперь Христос воскрес з мертвых, вершинець сирот тих, які заснули. Это Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя,
з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Луки. Хвала Тобі, Пані. У той час Jesús сышоў з 12 ўніз і стаў на раўніне, і быў там вялікі натоўп вучняў ягоных, і вялікае мноства людзей з Юдэі і Єрусалема, з узбярэжных ваколіц Тыра і Сідона. Тады ён узняў вочы свае на вучняў сваіх і сказаў: «Шчаслівыя убогія духам, бо ваше ёсць валадарства Божае. Шчаслівы, якія цяпер галадаеце, бо насычаны будзеце. Шчаслівы, якія цяпер плачаце, бо смяяцца будзеце. Шчаслівыя вы, калі ўзненавідзяць вас людзі і калі адрынуць вас, і будуць зневажаць, і з-за Сына Чалавечага адкінуць імя ваше, як зло. Радуйцеся ў той дзень і весяліцеся, бо вялікая ўзнагарода вашая ў небе. Бо так паступалі з прарокамі айцы іхнія. Але гора вам багатыя, бо вы ўжо атрымалі сваё суцяшэнне. Гора вам, якія цяпер сытыя, бо галадаць будзеце. Гора вам, якія цяпер смеецеся, бо смуткаваць і плакаць будзеце. Гора вам, калі ўсе людзі будуць добра казаць пра вас, бо так паступалі з фальшывымі прарокамі айцы іхнія». Гэта слова Пана. Сядьце на хвілінку. Сёння мы чуем 8 благаслаўленняў з вуснаў Езуса. Гэта так званае казанне на гары. Можна спрошчана сказаць, што ў 10 запаведзях ёсць такія наказы і заахвочванні, якія з'яўляюцца такімі рамкамі, агароджай. Калі мы выходзім за гэтую агароджу, то тады ідзём няправільнай дарогай, якая вядзе нас на пагібель, да злога духа, але як бы унутры гэтай агароджы у нас ёсць вялікая прастора для крэатыўнасці. Наш касцёл адрозніваецца як бы ад якой-небудзь дэструктыўнай секты тым, што ніхто нам не кажа канкрэтна: вось ты сёння устань у столькі, так вось апраніся, там, не ведаю, выберы за жонку гэтую жанчыну, за мужа гэтага мужчыну, выберы гэтую працу. У нас як бы унутры гэтай прасторы паміж запаведзямі ёсць вялікая вось гэтая сфера, дзе мы самі вызначаем, як нам жыць. І унутры гэтай агароджы нам дадзеныя гэтыя запаведзі і гэтыя благаслаўленні таксама, якія яшчэ больш нас падштурхоўваюць, накіроўваюць на правільны шлях. Бог таксама гэта той, хто шануе нашу свабоду. Людзі жывуць на свеце па-рознаму, і няма такога, што мы штосьці зрабілі неправільна, і ўжо там Бог нас ударыў адразу па галаве і там пад прымусам вядзе нас, напрыклад, у касцёл. Не, мы людзі свабодныя, толькі што калі выбіраем грахоўны шлях, то і нясём за гэта самі адказнасць. Не толькі там, у вечнасці, але і тут на зямлі грэх нас робіць не столькі нават неправеднымі ў вачах Бога, колькі нешчаслівымі па нашай волі, па нашым сваім асабістым выбары. Але ёсць той духоўная істота, якая не шануе ніколі выбар чалавека. Гэта злы дух, гэта ён як бы нам не дае выбару, там хтосьці трапіў у залежнасць, не то прывязаны да нейкага граху, ці можа быць прывязаны вельмі да меркавання іншых людзей. Гэта той, хто, д'ябал якраз той, хто выбару нам не дае. Прывязаць нас да граху — гэта як бы яго жаданне і яго такі матыў праявіць сваё спаборніцтва з Богам. Таму сёння, вось чуючы зноў жа гэтае благаслаўленне, дзе не сказана, што у вас будзе ўсё добра. Пан Езус не казаў, напрыклад, будзеце добрымі людзьмі і у вас усё будзе добра, але сказаў, што
Старайтеся быть добрыми людьми. У вас своих силаў не хопіць. Я буду вам даваць свою ласку. І калі будзеце так жыць, будзе ў вас і свой крыж. Але крыж вам будзе дадзены па вашых сілах. І несучы яго, знойдзеце сапраўднае шчасце. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога. Дзякуючы Богу за яго дабрыню, узнясём да яго праз пасрэдніцтва Езуса Хрыста нашыя малітвы. Молимся за святы касцёл, каб усіх людзей ён давёў да святла Божай праўды. Цябе просім. Молимся за біскупа ўсяго свету, каб яны верна абаранялі даручанае ім вучэнне Хрыста. Цябе просім. Молимся за народы, якія церпяць ад унутраных канфліктаў, каб яны знайшлі духоўныя сілы для дасягнення сапраўднага паяднання. Цябе просім. Молимся за людзей, якія не прызнаюць Божых запаведзяў, каб яны распазналі ў іх мудрасць Айца, які іх любіць. Цябе просім. Молимся за тых, хто трапіў у алкагольную залежнасць, каб яны знайшлі сілы, патрэбныя для распачацця новага жыцця. Цябе просім. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай найсвяцейшай ахвяры, каб мы умелі дзяліцца радасцю і спакоем, якімі нас адорвае Бог. Цябе просім. Молимся ў тых інтэнцыях, за які складаецца ахвяра святой імшы. Просім Божай ласкі выздараўлення для Хабушава Хайдера, які знаходзіцца ў шпіталі дару Духа Святога для ўрачоў. Давяраем таксама доброму Богу нашых памерлых Чуйко і Браніслава і ўсіх памерлых сем'яў Чуйко і Мікуліч, Бычкевіч Марыю, Кажушка Рэгіну і Вікенція, Пячурка Юзефу, Юцевіч Вікторыю і Рослік Ядзвігу. Цябе просім. Божа наш Стварыцель, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы былі годныя сузіраць Тваю хвалу ў вечнасці. Праз Хрыста, Пана нашага. Хай Святий Дух єднає нас, бо кожний чоловік, брат і сестра. Хай Святий Дух єднає нас, бо кожний чоловік, брат і сестра. Открий в серці на подих духа, как кожний з вірой мог Бога познать.
Майтеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Так само Просім Цябе, милосердный Боже, нехай гэтая ахвяра нас ачысціць і адновіць, і забяспечыць вечную ўзнагароду тым, хто выконвае Твою волю, праз Христа Пана нашага. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серце. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Угодно и да и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты праз кроў свайго Сына і моц Святога Духа сабраў для сябе сваіх дзяцей, які грэх аддаліў ад Цябе. Каб Твой люд з'яднаны на ўзор Святой Тройцы стаў касцёлам Христовым целам і живою святынею Духа Святога, дзеля хвалы Твоей безмежной мудрости. Таму разом с хорами анёлов мы прославляем Тебе, с радостью скликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вершинах, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Jesús Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Jesúsa Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, ўзяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Это великая таямница веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успоминаючи смертю воскресення Твоего Сина, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконал его в любови разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом і усім духовенством. Памятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гэтага світу, і дозволим убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вечним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святым Юзефом яе обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалили и прославляли Тебе праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, вся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, яко небе так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу,
світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Прадзіўная голова могутнасць дабрыня, владара, што стварыў сусвет, прынізіўшыся век, ён стаў для ўсіх нас, такі малы, як хвосты хлеб. Паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, і прынясе яму дар сэрца свайго. Паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, і прынясе яму дар сэрца свайго. Скарыся перад ім, пред Господом твоим, а ён падымі цябе, нарэшты ўсё аддай, каб цалкам нас прыняў, хто нам ўсяго сябе дае. Паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі,
Узмоцненыя дарам эўхарыстычным просім Цябе, Божа, каб мы заўсёды прагнулі гэтага хлеба, які дае нам жыццё сапраўднае, праз Хрыста Пана нашага. Амин. Святый Архангеле Михайле, Ряжи нас, Господи. Присядьте, послухаем объявы. 22 лютого, субота, свята катедры святых Петра и Апостола. Святая імша у Столбцах у понеділок і чацвер буде толькі раніцай о 9 године, а ўторак, серада, пятница, раніцай о 9, вечером о 18 годинах. У суботу імша раніцай о 9 године, вечером о 19. У 18 гадзін просім сабрацца ўсіх у суботу, хто жадае прыняць сакрамент канфірмацыі, хто хадзіў на нашыя заняткі ці слухаў па Ютубе, асабліва ксёндз Ігар прасіў вось тых, хто слухае па Ютубе. Трэба быць у наступную суботу фізічна тут прысутнічаць, бо будзе рэпетыцыя, каб там правільна стаць, правільныя словы, скажем так сказаць, там ксяндза біскупа не перавярнуць каля на імшы падчас нашага свята. Вось, таму, калі ласка, прыходзім да 2 сакавіка у нас урачыстасць канфірмацыі, да 2 сакавіка, калі ласка, кандыдаты да бежмавання, паспавядайцеся ў любым касцёле у зручны для вас момант. Гэта мы не будзем правяраць, але каб сакрамент прынёс большую ласку для вас, варта, каб вы самі былі з чыстай душою, прымалі гэты сакрамент. У нядзелю святая імша, як заўсёды, у 11 і ў 18. Дзякуем за кіраванне на касцёл. Пастырскія наведванні на наступным тыдні я буду ў сераду наведваць тыя дамы, якія планаваліся сёння, але змяніліся планы, таму наведаю ў сераду дамы нумар 2, 4, 4А, 6 і 8 па вуліцы Энгельса, дамы нумар 4, 5, 10 па вуліцы Калініна, дом нумар 11 па вуліцы Царука. Чацвер, пятніца і субота адводзяцца на новы свержань. Ксёндз Ігар мае намер пабываць з пастырскімі наведваннямі у панядзелак у Заямным і Сцяцках. Імшы вечарам няма, таму пастараецца дасць рады. У аўторак ён паедзе ў Мікалаеўшчыну, у сераду яго чакаюць вуліца і завулак Варашылава, вуліца Зялёная, вуліца і завулак Лугавыя. У чацвер і пятніцу будзе, тут написано, у любімым мікрараёне за возерам. Парадак, як вырашыць пані Данута. Я не знаю, что это значит, но вы, наверное, знаете. Перад наведваннямі вам будуць тэлефанаваць. Калі пра каго забыліся, тэлефануйце самі, записывайцеся ў ларку ці ў вайберы. Хто хоча прысвяціць сям'ю найсвяцейшаму сэрцу Езуса, просім папярэдзіць падчас тэлефоннага званка. У ларку ёсць катэхізіс па падрыхтоўцы да сакраменту канфірмацыі, малітоўнік «Ойча наш», настольныя крыжыкі, абразы, свечкі, ружанцы і іншае. Ёсць новы нумар часопіса «Аве Марія», які запрашае чытачоў да асэнсавання асаблівага часу Божай ласкі, юбілейнага году 2025. Сёння крыху падчас нашай падрыхтоўкі да сакраменту канфірмацыі пра юбілейны год гаварылі. Папа Францішак гэты юбілейны год абвесціў пад дэвізам «Пілігрымы надзеі». У чым сутнасць юбілейнага году і як яго найбольш плённа перажываць, даведаемся з артыкула ксяндза Андрэя Рылкі. Ксёндз Юрый Дрозд прапануе чытачам экскурс у мінуўшчыну і падрабязна распавядзе пра тое, як юбілейныя гады святкаваліся ў даўнейшыя часы. Цікавых матэрыялаў шмат, таму заахвочваем набываць новы нумар часопіса «Аве Марія». Дзякуй за супольную малітву, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с духом твоим.
вас благословите стероже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокої Христа. Дякуєм Пану Богу. Фаміяні наш чудотворця, став печений оборонця, нам шлях збавління покажи, край наш от лиха бережи. Фаміяні наш чудотворця, став печений оборонця, нам шлях збавління покажи, край наш от лиха бережи. Фаміяні наш чудотворця, став печений оборонця, нам шлях збавління покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, які побожним євангельським життям і відданим служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти. А дари ласки й хвали алтара слугу Твоєго Айса Фабіяна, заступника Стовпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Прос Христа, Пана нашого. Амин. Ти наша маті, завсюди ласкава, весь світ охинаєш небесний плащом, і в моменти бури чуваєш свагана, кабаховась на шлях іду. Марія, Маті Христа, любячого Сина, Марія, та Його ти вяді, опікуйся всіми, королева супокою, молися за нас, королева супокою, молися за нас, королева супокою, молися за нас, королева супокою, молися за нас. У випробуваннях присутная побач, ти, Маті Костьола, нас учиш любить, давать утешение, где смуток и горечь, слухать слово, надеясь жить. Мария, Маті Христа, терпяча брата, Мария, наше сердце узмацняй, у вірі каптривать нам, королева супокою, молися за нас, королева супокою, молися за нас, королева супокою, молися за нас, королева супокою,
благословленный, святейший